прыцягнулі ўвагу да нашага раёна турыстаў, грамадскасці. Больш за 1000 мерапрыемстваў правялі ў гэты год. Гэта канцэрты і выставы, гэта пленэры, акцыі культурныя і шмат усяго іншага. Усё гэта дазволіла паказаць культурны патэнцыял раёна больш яскрава, больш выразна. Паважаныя прысутныя, сёння мы перадаем такі вялікі статус іншаму раёну нашай Беларусі. Але я ўпэўнена, што культурнае жыццё раёна з кожным годам будзе яшчэ больш цікавым, разнастайным. Яно будзе развівацца, таму што мы любім нашу зямлю, мы ганарымся яе гісторыяй, таму што мы заўсёды цэнім, паважаем наших землякоў, цэнім іхны ўклад у развіццё нашага раёна. І сёння я з вялікім задавальненнем выканаю пачэсную місію па ўручэнні самай галоўнай узнагароды Бялынецкага района. Посвящение о присвоении звания «Гоноровый громадянин Бялынецкого района» вручается члену громадского объединения «Белорусский союз мастаков» Ларисе Викторовне Журавович. Лариса Викторовна, вядомый белорусский художник, натюрморты, пейзажи, портреты, выданные мастакой – это органичное изучение философских разваг и натурных ураженню автора. Лариса Викторовна створює пейзажі, де в'язкова архітектура органічно суіснує на лоні природи і жанрові композиції, у яких адлюстровує побут селян. З'являється автором герба Бялынецького района. А у 2021 році